Давайте ў гэтым новым годзе помніць, што увесь наш час вытрачаны на нейкія культуры, напрыклад, там на перагляд серыялу, ён ніколі не вернецца. Ось я забыла ўжо беларускую літаратуру, я яе не помню. Я помню там урыўкамі, і ў гэтым годзе я хачу успамінаць сваіх любимых паэтаў, Пімен Панченка, Янка Купала, пісьменнікаў, такіх як Васіль Быкаў, хачу перачытаць, таму што я так цікавілася ў школе і у універсітэце, а зараз ужо гэта ўсё адышло на другі план, і вось я гляджу на сваіх дзяцей, старшая глядзіць Шмэкс у вялікім горадзе, просто фанацее ад гэтага серыяла, а малодшенькі глядзіць англамоўны YouTube. І мая віна, напэўна, што яны не цікавляцца беларускамоўным кантэнтам. І што шчыра можна сказаць, што беларускамоўнага кантэнта няма, і калі ёсць у вас знаёмы мільярдэр доларавы, то калі ласка, пазнаёмце мяне, таму што ў мяне вельмі шмат ідэй, і нам трэба такой кангламерат карпарацый, медыа, якія з нуля будуць рабіць усё па-беларуску. І вось я бачу, што я забываю, я больш у украінамоўным кантэнце, таму што яго больш. І па ўсім нішам кантэнтам можна сказаць, што ён закрыты. Калі вам падабаецца спорт, калі вам падабаюцца плёткі пра селебрыці, калі вам падабаецца хорар, крымінальная гісторыя, гэта ўсё ёсць па-украінску, а па-беларуску няма. І таму, пакуль што так, вяртаюся да літаратуры нашай і шукаю грошы, дайце грошы, у каго ёсць грошы, буду рабіць кантэнт, што магу, то магу.